Беларускія танкісты паехалі вучыцца вайне ў Расію. Па сцвярджэнні эксперта, гэтым цяпер там займаюцца і прадстаўнікі іншых родаў войскаў. У той жа час Літва дэнансуе дамоўленасці аб падаткаабкладанні і інвестыцыях з Беларусю, а састарэлы дыктатар усё марыць знайсці велізарныя паклады нафты ў беларускіх нетрах. Мільённыя штрафы за картэльную змову атрымалі пастаўшчыкі ветэрынарных прэпаратаў. У Гомельскай і Магілёўскай абласцях па-ранейшаму масава ўзнікаюць прыродныя пажары, а на Віцебшчыне зацвілі садовыя дрэвы. Добры вечар, у эфіры Белньюз. У студыі журналіст Уладзімір Лапцевіч. Аб падзеях у Беларусі і каля яе ўжо праз некалькі секунд. Падпішыцеся на наш канал, каб заўсёды быць у курсе апошніх беларускіх навін. Рэжым зноў адправіў беларускіх танкістаў у Расію. Паводле інфармацыі Мінабароны, іх мэта пераняць вопыт вядзення баявых дзеянняў у прамых удзельнікаў так званай спецыяльнай ваеннай аперацыі ва ўкраіне. Аднак, паводле інфармацыі Сергея Бульбы, заснавальніка Белага легіёна, цяпер не толькі танкісты знаходзяцца ў Расіі на навучанні. Сюды ж можна аднесці этих і вагнераўскіх спецоў. Беларускія сілавікі больш за сотню уладкавалі ў штат беларускіх сілавых структур. Сюды ж можна аднесці тое ж база Коласава, дзе мяркуема маглі размесціць ядзерную зброю расійскую. Яны даўно ўжо ездзяць па лініі службы РАФ, ракетно-артиллерийского вооружения. То бок русаки уже давно лічаць беларускія подразделения, это частка іхняй сістэмы. Са слоў камандзіра батальёна, цяпер вайскоўцы аднаго з танкавых падраздзяленняў узброеных сіл едуць на расійскі палігон Муліна для навучання. Там яны павінны прайсці інтэнсіўную падрыхтоўку на працягу месяца. Але ў такіх паездках беларускіх вайскоўцаў у Расію, як мяркуе Сергей Бульба, ёсць і іншыя мэты. Лукашенко турбуе не абарона вонкавай мяжы, а менавіта ягонага трону. Чаму, у прынцыпе, усе это міліцэйскія, унутраныя вайска МВД, які яны на сябе любяць называць, распампоўваюць. І ім жа ж ужо выдалі і цяжкую тэхніку, і ўсё. Вот это супраць народу будуць на беларусах адкатываць. А Міністэрства абароны, чай за ўсё Расія ўжо рыхтуецца да таго, што яны ёй спатрэбяцца на якім-небудзь іншым накірунку. Яны ж ужо разглядаюць это як адзіная групіроўка войск. Фактычна ўсе генералы і кіраўнікі, якія вышэйшыя камандныя саставы, якія выступаюць супраць вайны, яны ж практычна ўжо звольненыя. Засталіся адны муравейкі з хрэнінамі. Так што нічого дзіўнага. Літоўскі парламент ануляваў 3 дамовы з Беларуссю аб заахвочванні і ўзаемнай абароне інвестыцый, а таксама аб пазбяганні падвойнага падаткаабкладання і недапушчэння ўхілення ад выплаты падаткаў. Падставай для скасавання гэтых пагадненняў літоўскія заканадаўцы лічаць бягучую геапалітычную сітуацыю, а таксама фактычнае спыненне і немагчымасць прыгранічнага эканамічнага супрацоўніцтва з Беларуссю і Расіяй. Інвестыцыі гэтых дзяржаў у Літву не павінны заахвочвацца. Літоўскі бізнес павінен ацаніць рызыкоўнасць гэтых рынкаў, а таксама той факт, што палажэнні пагадненняў не адпавядаюць сучасным стандартам дагавораў аб абароне інвестыцый. Гаворыцца ў тлумачальнай запісцы да законапраекта. Цяпер Беларусі паведаміць па дыпламатычных каналах аб рашэнні Літвы спыніць дзеянне гэтых дамоваў. Як толькі яно ўступіць у сілу, абарона інвестыцый будзе рэгулявацца нацыянальным заканадаўствам адпаведнай краіны. Новыя інвестыцыі ў Літву з боку Беларусі і літоўскія інвестыцыі да нас не будуць заахвочвацца на аснове двухбаковых міжурадавых пагадненняў. 6 пастаўшчыкоў ветэрынарных прэпаратаў уступілі ў злачынную змову і падзялілі паміж сабой сельскагаспадарчы рынак Гарадзенскай вобласці. Паводле паведамлення Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю, цяпер удзельнікам картэля прызначаныя мільённыя штрафы. Як стала вядома, кампаніі дамовіліся пастаўляць прэпараты пэўным арганізацыям, замацаваўшы прадаўцоў за спажыўцамі. Іншы ўдзельнік пагаднення не павінен быў адпраўляць на не свае прадпрыемствы ветурачоў, менеджераў і наогул як-небудзь супрацоўнічаць. За парушэнне антыманапольнага заканадаўства усім удзельнікам картэля эканамічны суд Менска прызначыў абаротныя штрафы сумай 4% ад гадавой выручкі ад продажу ветэрынарных прэпаратаў. У выніку агульная сума штрафных санкцый у дачыненні да ўдзельнікаў картэля перавысіла 6 мільёнаў рублёў.
Дарэчы, падставай для расследавання сталі матэрыялы, прадастаўленыя камітэтам дзяржкантролю па Градзенскай вобласці. У міністэрстве звярнулі ўвагу, што ў падобных выпадках пакаранне можа быць яшчэ большым – да 10% ад гадавога абароту. Рэжым не пакідае спробы знайсці радовішчы нафты ў Беларусі. У чацвер у Сенінскім раёне Віцебскай вобласці геолагі пачалі распрацоўваць свідравіну Аршанская 101, разлічваючы знайсці там чорнае золата. Свідравіна будзе паглыблена больш чым на 1 кіламетр, а рашэнне аб пошуках радовішчаў заснавана на даследаваннях, праведзеных у 60-х гадах мінулага стагоддзя, якія паказалі, што ў Аршанскай упадзіне могуць быць паклады нафты. Аднак поспех далёка не гарантаваны. Раней у гэтым раёне ўжо спрабавалі знайсці нафту, але пошукі не прынеслі значных вынікаў. Нягледзячы на гэта, рэжым лічыць, што новае бурэнне можа стаць прарывам і дапаможа знайсці карысныя выкапні ў рэгіёне. Нагадаю, апошнія паспяховыя вынікі былі дасягнуты ў маі гэтага года ў Гомельскай вобласці, дзе на глыбіні больш за 4000 метраў быў знойдзены прыток нафты ў сярэднім 600 літраў у суткі. Гэта нядрэнны вынік, як адзначаюць эксперты, але ўсё ж ён далёкі ад маштабаў буйной нафтаздабычы. Новае бурэнне ў Віцебскай вобласці рэжым плануе завяршыць да 2025 года. Прыродныя пажары не спыняюцца. Экстранныя службы працягнулі рэжым надзвычайнай пажарнай небяспекі ў Гомельскай і Магілёўскай абласцях да 22 верасня. Толькі за мінулыя суткі ў Гомельскай вобласці ратавальнікі змагаліся з 6 пажарамі. Паводле інфармацыі прэс-службы МНС пацярпела 9 будынкаў, адзін цалкам знішчаны. Пажары травы і кустоў ахапілі 1994 гектары ў Брагінскім, Веткаўскім, Жлобінскім, Калінкавіцкім, Кармянскім, Петрыкаўскім і Чачэрскім раёнах. А ўсяго ў Беларусі за суткі адбылося 17 пажараў, якія, на шчасце, не сталі прычынай ахвяр. Адной з галоўных пагроз у Магілёўскай вобласці на дадзены момант застаецца менавіта сухая расліннасць. Падпаленыя палі і хмызнякі прыводзяць да значных страт для сельскай гаспадаркі і ствараюць пагрозу для населеных пунктаў, размешчаных паблізу палёў. Нягледзячы на тое, што ратавальнікі дзейнічаюць аператыўна, колькасць выездаў на падобныя ўзгаранні працягвае расці. Анамальна цёплае для гэтай пары года надвор'е уводзіць у зман расліны, парушаючы іх натуральныя біялагічныя рытмы. Як паведамляе незалежны інтэрнэт-рэсурс Орша.ю, у некаторых раёнах Оршы ў прыватным сектары зноў зацвілі яблыні і каліна. У пацвярджэнне публікуюцца адпаведныя фотаздымкі. Дарэчы, як адзначаюць садаводы, паўторнае цвіценне садовых дрэў у апошнія дзесяцігоддзя ўжо перастала лічыцца анамаліяй і сустракаецца ўсё часцей. Такая сітуацыя звязана са зменай тэмпературнага рэжыма ў нашых шыротах. Вясна пачынаецца рана, лета цягнецца доўга і, акрамя таго, суправаджаецца высокімі тэмпературамі і адсутнасцю ападкаў. У сваю чаргу навукоўцы лічаць, што паўторна часцей за ўсё расцвітаюць аслабленыя дрэвы. Замест таго, каб назапашваць сілы і пажыўныя рэчывы для зімоўкі, дрэвы растрачваюць іх на выкід бутонаў і распусканне кветак. Часам пасля такога восеньскага цвіцення дрэва засыхае. Нават калі гэтага не адбываецца, чакаць ураджаю ад такога дрэва не прыходзіцца. Менавіта таму дасведчаныя садоўнікі рэкамендуюць выдаляць восеньскія бутоны. Гэта ўсе навіны на сёння. А ўжо о 21 гадзіне не прапусціце жывы эфір праграмы «Актуальна». Вы глядзелі Белньюз. Не забывайце падтрымліваць нашы выпускі лайкамі і каментарамі. Да пабачэння!